Машэнскі. Так. І санкцыі, якія ўвяла Польшча супраць яго. Шмат было спрэчак, що ж такі кашалёк, не кашалёк рэжыма, там, що ж такі, меў ён дачыненне да нейкіх палітычных там пераследаў, ці яшчэ што-небудзь, доказаў няма, але ўсё адно. Як вы ацэньваеце ўсю гэтую сітуацыю? Ну, мне это рашэнне падалося такім даволі дзіўным, некім такім раптоўным, амаль нелагічным, я б сказаў, таму што вось гэтае паляванне за кашалькамі рэжыма, яно мела сэнс некалькі гадоў таму. І тады таксама ўсплывала прозвішча Александра Машэнскага, але да гэтай атакі не дайшло. Ну і мы разумеем, што зноў жа гэтыя санкцыі, яны такія сабе. Яны не маюць асаблівага эфекта на сітуацыю, яны могуць абмяжоўваць пэўных людзей у тым, што яны робяць. З усіх беларускіх бізнесменаў, прозвішча якіх я чуў менавіта ў гэтым кантэксце, каб увесці персанальныя санкцыі за падтрымку рэжыма Лукашэнкі, мне здаецца, што ў Машэнскага найбольш здаровы бізнес, які ён выбудоўваў шмат дзесяцігоддзяў. Ці была там дзяржаўная падтрымка, ці была там падтрымка з боку Лукашэнкі, вельмі складана сказаць, але гэта значная і здаровая частка беларускай эканомікі, дзе працуе вельмі шмат людзей, ці пойдзе гэта на карысць нейкім працэсам. Я на сённяшні дзень не бачу, якім чынам санкцыі персанальныя санкцыі супраць Машэнскага яны прынесуць нейкую карысць. Я просто не бачу гэтай перспектывы. Я бачу, як гэта можа нашкодзіць у пэўным сэнсе, можа там абмежаваць магчымасці чалавека для того, каб ён вёў сваю працу. Але на сённяшні момант я не разглядаю эканамічныя санкцыі, асабліва супраць прыватных прадпрыемстваў, як своечасовую адэкватную ідэю той сітуацыі, якая складаецца ў Беларусі.